Дякую всім. І наступний наш спікер Юрась Зянкович. 5+1. Дякую вялікі. Шчыра кажучы, хаця я прыехаў з Амерыкі, але пасля такой выдатнай прэзентацыі ад моей сяброўкі Надзеі Норта мне пра Амерыку больш няма чаго сказаць, тым больш, што там нават я бачыў, наша беларуская тэхашчына была паказана. Вось, таму хачу пачаць крышачку з асабістага. Сёння 1 мая 2026 года, роўна год назад самалёт Урада Злучаных Штатаў стартаваў у горадзе Відня і прывез мяне на адну з авіябазаў на тэрыторыі штата Тэхас, дзе была сустрэча, і пасля гэта я сустрэў сваю сям'ю, сваю жонку. Як вы бачыце па маіх памерах, задача рэабілітацыі за год паспяхова выкананая, форма вернутая. І такім чынам мы можам перайсці да нейкіх іншых рэчаў, такіх, якія датычаць нас усіх. Пра што я сёння хацеў пагаварыць, пра нейкія такія не пра мясцовыя, а пра больш глобальныя рэчы. Гэта пра тое, што датычаць усіх нас. Мы все апынуліся в эміграцыі, хтосьці добраахвотна, хтосьці не надта. І я думаю, што не памылюся, калі скажу, што большасць з нас хоча вярнуцца ў Беларусь. І што дзеля гэтага трэба рабіць? Што адбываецца? Мы чуем вельмі шмат прэзентацый, вельмі класных рэчаў, якія робяцца па розных краінах свету, але давайте скажам шчыра, што ніводная з гэтых падзеяў, якія адбываюцца, не набліжае нас да вяртання ў Беларусь. Чаму? Таму што мы робім рэчы, мы рэагуем на падзеі, мы гаворым пра нейкія сімвалы, але гэта не набліжае нас да вяртання на нашу радзіму. Якая палітычная мэта і пры якіх умовах мы зможам вярнуцца ў краіну? Я думаю, што не памылюся, калі скажу, што гэта павінна быць не проста дэмакраты, не проста змены ўлады, а канкрэтная кропка змены ўраду і змены палітыкі ў нашай краіне. В Беларусі створана сістэма закладніцтва. Тут вы бачыце на слайдзе, хто з'яўляецца закладнікамі. Гэта палітвязні, натуральныя закладнікі, якімі гандлююць. Гэта сем'і, якіх беруць таксама ў закладнікі і якіх прыціскаюць і вымушаюць на палітвязнях, і не толькі на палітвязнях. Вельмі важны элемент – гэта бізнес. Я асабіста бачыў сістэму так званай дойкі, калі бізнесоўцаў кідаюць в камеру, в суседнюю камеру кідаюць іх сваякоў, яшчэ в суседнюю камеру кідаюць іх супрацоўнікаў, і пасля гэта ім выставляецца рахунак. Я гэта назіраў больш за ўсё в сістэме КГБ. КГБ з сумамі менш, чым $1 мільён не працуе. Вядомыя кейсы, калі людзі выходзілі, заплаціўшы $35 мільёнаў в абмен на сваю свабоду, в абмен на свабоду іншых закладнікаў. І такім чынам все грамадства, якое знаходзіцца ў атмасферы страха в Беларусі, робіцца адным вялікім закладнікам. Без разбурэння сістэмы закладніцтва в Беларусі, давайте гаварыць шчыра, вяртанне на радзіму немагчымае. Пасля таго, як сістэма закладніцтва рухне, а яна рухне рана ці позна, новыя эліты будуць будаваць новую Беларусь. Хто яе возьме? В першую чаргу людзі, якім знаёма слова адказнасць і знаёма слова дзейнасць. Гэта палітвязні, якія ахвяравалі свабодай, дзеля свабоды ўсёй краіны. Гэта нашы вайскоўцы, добраахвотнікі, якія штодня рызыкуюць жыццем, і іх сем'і, безумоўна, таксама. Гэта валантэры, все тут прысутныя, якія дапамагаюць адзін адному, падтрымліваюць адзін аднога і такім чынам таксама вкладаюць свой внёсак у будучыню Беларусі. І гэта яшчэ раз бізнес, які не з'яўляецца супрацоўнікам рэжыма, а з'яўляецца такім самым закладнікам рэжыма, як і все мы. Я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што бізнес нам не вораг, і ён знаходзіцца пад шалёным ціскам, з яго выціскаюць апошнія капейкі. І той бізнесмен, які вядзе сваю дзейнасць у Беларусі, ён рызыкуе рэальна свабодай, а часам і жыццем. На гэтым слайдзе я паказаў так схематычна Беларусь як вузел бяспекі, таму што вельмі важна гаварыць пра геапалітыку. Паглядзіце на гэта. Беларусь знаходзіцца ў такім месцы, не хочу заезжаны штамп ужываць, але беларускі балкон, все, мабыць, чулі. Гэта высунутая на захад тэрыторыя, з якой ствараецца пагроза усім нашым суседзям,
Украине, Польше, краинам Балтии. Я бы сказал, что нават Немеччина не находится, и Франция не находится в бяспецы по этой причине. Без змены этой ситуации в Украине, в регионе не будет стабильности. І нейтралітэт гэта ілюзія, вельмі небяспечная ілюзія, таму што нейтралітэт ён спрыяе пахлынанню Беларусі і захаванню гэтага беларускага балкона. В сувязі з гэтым мы не бедныя беларусы. Мы таксама элемент бяспекі ў краіне. Падтрымліваючы нас, замежныя партнёры, палякі, еўрапейцы, украінцы вкладаюцца в сваю ўласную бяспеку, таму што без дэмакратычнай Беларусі рэгіён застаецца ў шалёнай небяспецы працягнення шалёнай вайны. Што можа рабіць дыяспара? Мы можам будаваць сетку даверу паміж сабой. Мы можам будаваць кампетэнцыі. Выдатна, што тут ёсць студэнты, якія вучацца атрымаць кампетэнцыі, якія яны, спадзяюся, прывезуць аднойчы ў Беларусь. Мы можам падтрымліваць сваю мову краінах пражывання. Я уже скончаю. Дякую вялікі. І самае галоўнае, мы мусім змяніць наш тон. Мы не бедныя беларусы. Мы частка еўрапейскай сістэмы, і мы частка элемента сістэмы. Без падтрымкі, незалежна, без дэмакратычнай Беларусі не будзе бяспекі ў нашым рэгіёне. Все, Дякую вялікі, Юрась. Нагадываю, што ў нас сёння будуць дэбаты Координаційнай рады. Дякую вялікі. Пытанне коротко. Ці ёсць у нас пытанне з залю? Я не бачу нікога. Ці ёсць у нас пытанне? Так, конечно. Зараз, хвилиночку. Юрас, вельмі цудоўная прэзентацыя, але ці ёсць у вас, вы з Тэхаса, так я разумею, у дыаспары ў Тэхасе аднолькавае разуменне і бачанне таго, як вяртацца дадому, што неабходна рабіць сёння ў дыаспары, як дапамагаць беларусам? Ведаеце, дзякую за пытанне. Дыаспара Тэхаса, она досыць спецыфічная. Яна вельмі моцна інтэгравана в амерыканскае грамадства. І шмат якія з беларусаў Тэхаса, яны не плануюць насамрэч вяртання ў Беларусь. Я зараз скажу пра тых людзей, якія не збіраюцца інтэгравацца, не збіраюцца на всё жыццё заставацца в краінах, куды яны з'ехалі, а пра тых, хто хоча вяртацца ў Беларусь. Беларусы Тэхаса, безусловно, падтрымліваюць нас всіх, яны в тым ліку і матэрыяльна падтрымліваюць і палітвязняў, і добраахвотнікаў, всіх астатніх. Але трэба разумець, што далёка не все беларусы вернуцца ў Беларусь. І гэта таксама трагедыя нашай краіны, што беларуская нацыя губляе як мінімум частку сваіх людзей. Дякую вялікі, Юрась. На 3 слонах у нас все закончылася амбасадарам Лодзі. І дякую вялікі, калі ласка. Дякую вялікі за ўвагу. Калі ў залі ёсць пытанні,